рада вітаць усіх, хто чакаў сустрэчы, каб разам з намі рушыць у дарогу сёння досыць далёкую. Едзем на Гомельшчыну, менавіта там гучаць галасы нашых продкаў. Гэта наперад у мінулае. Мы ў Лепельскім раёне будзем гукаць вясну. Прыехалі ў вёску Тонеж, калі зірнуць на мапу, то за намі край цывілізаванага свету. Менавіта таму тут і здолелі захаваць аўтэнтычны абрад чырачка, які дагэтуль ладзяць 26 лютага. Беру кислое молоко, размешиваю туди 2 яички, сода, соль, сахар, ложечку майонезу и замешиваю, на столику раскачиваю и вырезаю. Мы их выпекли, теперь идем мы на горы, на Чернышевские горы. Идем по селу, кто на возы сядает, кто пешком идет, у кошелки, кого бачим на улице, и всех угощаем. И эта чирочка, она может стоять, на кенце поставить, год будет стоять. Як бачыце, сёння мы ў студыі гуказапісаў, гэта азначае, што прыспеў час распачаць працу над адной з даўнішніх песняў. Непасрэдныя ўдзельнікі працэсу адраджэння наш аранжыроўшчык Максім Осіпаў і выканаўца Сергей Славянскі. Пачынаем знаёміцца. Сергей Славянскі, выканаўца ў жанры шансон, з'яўляўся ўдзельнікам фальклор-тэатра «Госціца» пад кіраўніцтвам Ларысы Семаковіч. Лаўрэат фестывалю «Мы разам» 2011 у Мінску, уладальнік гран-пры фестывалю «Гуляй душа» 2011 у Маскве, двойчы лаўрэат фэсту «Юрмала шансон». За 2016 год даў 80 сольных канцэртаў па Беларусі. Рыхтуе да выхаду 4-й альбом. 8 сакавіка 2017 адбудзецца прэм'ера 6-га па ліку відэакліпа спевака на песню «Анёл мой». Зима с летом встречается, зима с летом встречается, лето у зимы пытается. Ой, ты, Ну а сёння мы ў Тонежы, традыцыйна ў апошні дзень масленічнага тыдня. Тут ладзіцца жывы абрад чырачка, скіраваны на заклік вясны. У свой час мясціны гэтыя належалі Тураўскаму княству. Паводле пісьмовых крыніц мястэчка вядомае з 16 стагоддзя як вёска ў Трокскім ваяводстве. Калісьці гэта была невялічкая вёсачка сярод гіблых балот і непраходных лясоў. У 1800 годзе тут налічвалася ўсяго 64 двары і 56 сямей. Цяжка мусілі працаваць сяляне, каб адваяваць у леса ды дрыгвы кавалкі зямлі пад пашу. Зелененьким за
Дарэчы, чырачка – гэта тутэйшая назва невялічкай качкі чырка. Лічылася, што менавіта гэтыя качкі прыносяць на крылах вясну. Ну а ў нашай студыі зусім не зімна, таму што распачатая праца па пераўвасабленні даўнішняй песні. Зазірнем да Макса Осіпава і Сергея Славянскага. За чаротам зеляненькім ляжыць ніва неярана. Ну, что-то там дрогнуло, можем еще разок. Ну, высоковато, да, немножко песня. Не, ну начал хорошо, потом только так. Давай со второй половинки. Неярана, не сияна. Назва вёскі Тоніш паходзіць ад слова «тонь» – топкае месца. Гэта значыць вёска за балотамі, паміж балотамі. Знакаміты зямляк таняжанцаў, мастацкі кіраўнік і галоўны дырыжор Нацыянальнага акадэмічнага народнага хору Рэспублікі Беларусь імя Цітовіча Михаил Павлович Дрынеўскі неяк жартам казаў словамі паэта-песенніка Адама Русака: «Ой, не едь, мой милый, утонешь, не заедешь, а потонешь». Мяркуецца, што заснавалі вёску больш за 400 гадоў таму. Пра тое сведчыць клад, знойдзены падчас пахаты ў 1958 годзе. Ён налічваў 200 монет 15 стагоддзя. Благословите, люди добрые, весну гукати! Другим разом! Третьим разом! Ой, го, весна! Ой, го! Чужие мати ткуть кросно, ой, гу, вясна, ой, гу, красна, моя мати не ткала, под лед мучки тоскала, ой, гу, вясна, ой, гу, красна, пливуть мучки волокном, назад ко мне полотном. Ой, гу, вясна, ой, гу, красна, ой, гу, вясна.
Яшчэ наконадні гукання вясны ідуць адмысловыя прыгатаванні. Хлопцы збіраюць і нясуць на Чарнычовыя горы сухія дровы, ламача з лучынаю. Дзеўкі ладзяць пудзіла зімы. Адмысловы атрыбут – ялінка, упрыгожаная папяровымі кветкамі. Мы абавязкова вернемся на свята адразу пасля таго, як зазірнем у студыю гуказапісу. Давай со второй половинки ходить, да. Отсюда отходить пани, да? Ходить пани по долине. Ходить пани по долине, рвет цветочки, вевяночки. Так, давай еще разок, сейчас чуть уверенней. Погуляем! Давайте! А давайте не игрушкой. Давай! Посаджу я грушку, морсте, морсте, нехай моя грушка росте, росте, а я молоденька скачу, плещу, похуй свою грушку не захочу. А чи вылезла с земли наша грушка? Вылезла. Посаджу я грушку, морсте, морсте, нехай моя грушка росте, росте, а я молоденька скачу, плещу, погуль свою грушку не захочу. А ты подросла наша грушка? Подросла. Посаджу я грушку, мосте, мосте, нехай моя грушка росте, росте, а я молоденька скачу, пляшу, похуй свою грушку не захочу. А ты зацвела наша грушка? Зацвела. Посаджу я грушку, мосте, мосте, нехай моя грушка росте, росте, а я молоденька скачу, пляшу, похуй свою грушку не захочу. А ти поспели на нашей игрушки? Поспели. Два кучеревьются, два кучеревьются. А за нашою галечкою два хлопчики б'ються, два хлопчики б'ються, два хлопчики б'ються. Ви не б'єтесь, не сваритесь, я вас Бог люблю, я вас Бог люблю, я вас Бог люблю. Одному я ручку подам, за другого пойду, за другого пойду, за другого пойду. Тонешся страхаты, вёску напаткаў гэткі шлёс, таму тут у памяць аб загінулых усталяваны манумент. У 20-е гады тут вялася барацьба з бандамі Балаховіча і Юшкевіча. Падчас савецкай улады працавала пошта, ФАП, паравы млын, хата-чытальня. Меўся і скураны заводзік, які належаў Шэндеру Фрэчеру. У 1923 годзе чытальню наведвалі 16 чытачоў. Дагэтуль памятаюць, што самым актыўным лічыўся Лазар Раўкоўскі. Старажылы распавялі нам, што вакол вёскі багата ўрочышчаў з цікавымі назвамі. Напрыклад, Калясішча, Доўгарад, Крывуля. Сядзець, сядзець яшчур, ладу, ладу, сярод карагоду, ладу, ладу, яшчур гарох точыць, ладу, ладу, жаніцеся хоча, ладу, ладу, дарыць пані, которую хоча.
Ящур, панок, не бери мой вянок, лепей возьми мой фан. Сядіть, сядіть, ящур, ладу, ладу, сяродка рагоду, ладу, ладу, ящур горох точить, ладу, ладу, жанітіся хоча, ладу, ладу, бери собі пані, которую хоч. Догадай, щоб поцілувала вона. Сколько? Кукареку, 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 кукареку. Это мой. Да не кругом не поглядывай, хай тебе хоть одна девка поцелует. Да что? Да сами те целоваться. А давайте Маринку погуляем. Старинка была з нового города, та устань та ранесенько, та умойся белесенько, та зачеши та головочку, як мак да маковочку, возьмися у боки, поскоч на три скоки, бери собі пана Івана, которого хочеш. Усе галоўныя падзеі чырачкі адбываюцца на самым высокім месцы за вёскай. Ладзяцца гульні, спяваюцца песні, людзі катаюцца з пагоркаў, каб набрацца моцаў ад зямлі. На самы высокі дуб хлопцы прымайстроўваюць ялінку. Яна сімвал роду жыхароў вёскі Тоніш. Абрад блізіцца да свайго завяршэння, зрэшты, як і работа ў студыі гуказапісу па перапрацоўцы старой песні Максімам Осіповым і Сергеем Славянскім. Давай, отдай девку от этого. Там хорошо было. А за ёю ходзіць паніч, аддай дзеўка вянка свайго. А за ёю ходзіць паніч. Не, оно отлично начинает звучать, понимаешь, как так сразу бархатисто. Ну, давай припев сразу или пока... Нет, давай все мы куплеты пропишем, потом вот это. Ага. Хотите з гори покатаємося, щоб піти. Надюшу побачиш, той Надюшу побач. А хто в лісі гукає, хто в лісі гукає, Іванко не шукає, Іванко не шукай. Давай дальше, оттуда. Не дам вянка
зеленого, боюсь брата рожденного. Вот пропишем на октаву ниже еще голос, и будет вообще супер. Хорошо, давай тогда с первого куплета. Даўнішняя народная песня за чаротам зеляненькім з гэтага моманту загучыць на новы сучасны лад. Ацэньвайце яе ў выкананні Сергея Славянскага і вяртайцеся да нас роўна праз тыдзень. Пракладзем маршрут у Мазыр, далучымся да веснавога абраду саракі. Чакаю. За чаротом зелененьким, за чаротом зелененьким ляжет ніва не рано, не рано, не сияна, не рано, не сияна, по той ниве ходить пани. Ходить пани по долине, ходить пани по долине, рвет цветочки в ебяночки. А за ёю ходить панич, а за ёю ходить панич, отдай, девка, вянка свайго. За чаротом зелененьким недовянка зеленого, недовянка зеленого, боюсь брата рожденного. Небось брата рожденного, небось брата рожденного, бойся мяне сужденного. За чаротом зелененьким за чаротом зелененьким. За чаротом зелененьким, за чаротом зелененьким ляжет снива не рано.